Будзе смешна, калі літвіністу заплоцяць літоўцы. Дарэчы, у цютары большасць гэтых паляўнічых на літвіністаў таксама расейскамоўныя. У нас не было нацыянальна арыентаваных эдытаў, малітаў, Dark Age, тыктокаў, а варта Беларусь. Так гэта я чытаў. Ну, быць за белых не так ужо і дрэнна насамрэч. Мне падаецца, нацыянальна арыентавану рускаму нацыяналісту цікава ты напісаў. Стаць беларускім нацыяналістам прасцей, чым мне нацыянальнаму, якая розніцаваму. Ну, вось мы не паспелі гэтую тэму закрануць больш падрабязна, але мне здаецца насамрэч, што больш прыцягваючым элементам прапаганды з'яўляецца менавіта эстэтыка. Неважна, які там ідэі прапагандуюцца насамрэч. Ну, гэта таксама важна з пункту гледжання эстэтыкі, як яны гучаць, якія эмоцыі яны выклікаюць. Але насамрэч, вось што цікава хлопцу. Хлопцу не цікава слухаць пра мільёрд гендераў і пра тое, што ўсе мы траўматызаваныя, прыгнечаныя і такія маленькія бездапаможныя. Хлопцу, наадварот, падабаецца, ну, калі ў яго ўсё ў парадку з гармонамі, з прыродай, з фізіялогіяй, яму падабаецца наадварот эстэтыка вось гэтых шасціканцовых крыжоў, гэтых мячоў, чорнага і чырвонага колеру. Ім падабаецца эстэтыка старой беларускай гісторыі, вялікай Літвы, гэтыя рыцары, гэтыя даспехі, гэтыя статуты, проста вялікая дзяржава, вялікая моц, з якой прыходзіцца лічыцца ўсёй Еўропе. Менавіта у гэтым аспекце расійская прапаганда працавала вельмі добра, таму што яна зрабіла нацыяналістычнай рыторыкай імперскую. І расейцы, усе, ну, амаль што, мне здаецца, усе нацыяналісты, прынамсі іхная большасць, яна ставіла прыклад расійскай імперіі менавіта як нешта такое, на што трэба раўняцца. А ў беларускай апазіцыі, калі мы не ўлічваем БНФ, там Пазняка, які сапраўды на гэта таксама рабіў упор, на нацыянальную вось гэтую тэму з нацыянальнай ідэнтычнасцю, менавіта ў рамках таго, што Беларусь гэта ВКЛ, это краіна з вялікай гісторыяй, што культура насамрэч была ў нас, што маскавіты гэта проста калонія. Акрамя гэтага, проста па сутнасці, любога там беларускага нацыянала такога, які пераходзіць там на беларускую мову, лічыць сябе нацыяналістам, можна было паскрабсці трошачкі, і пад гэтым тоненькім слоем беларускай мовы вы б знайшлі закаранелага сацыяліста, просто там глобаліста, прагрэсівіста, ружовага, абсалютна нейкіх вар'яцкіх маштабаў. Так што так, пытанне ў эстэтыцы ў значнай ступені, асабліва калі мы размаўляем пра большасць людзей. Большасць людзей не мае ніякага меркавання. Большасць людзей разважае вобразамі, разважае сваімі нейкімі ўспамінамі з дзяцінства, тым, што ў іх сям'і адбывалася, тым, што ў іх проста выклікае эмоцыі. Карацей кажучы, нейкія погляды паслядоўныя, нейкі ланцужок поглядаў, калі ты можаш ад адной сваёй пачатковай пазіцыі прыйсці праз нейкую паслядоўнасць разважанняў да канчатковай, вось на гэта здольныя, ну, вельмі невялікі адсотак людзей. І асабліва сярод беларускай апазіцыі. Таму што, каб закрычаць пра тое, што табе нешта не падабаецца, не трэба шмат інтэлекту, а вось каб сфармаваць паслядоўныя погляды, ён неабходны. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраментавалі сябе, гэта маргінес, якія знайшлі тупік. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі,
якія скампраментавалі сябе. Гэта маргінес, якія зайшлі у тупік.